Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Як звычайна, нас можна і слухаць, і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Не паспелі мы парадавацца навіне пра тое, што эпідэмія грыпу сёлета ў Беларусі не прадбачыцца, як прырода напужала нас кітайскім каранавірусам. У Беларусь новая смяротная хвароба пакуль не трапіла, хаця у адной дзяўчыны яго ўжо падазравалі, але медыкі дыягнастуюць яе грып тыпу Б. Чым грып тыпу Б адрозніваецца ад грыпу тыпу А каранавірус ад звычайнай рэспіраторнай інфекцыі? Увогуле, як захаваць здароўе ў нашы часы, калі вакол тут ходзяць і з'яўляюцца розныя новыя смяротныя інфекцыі, грыпы і вірусы. Мы сёння і даведаемся ад нашага госця ў студыі. Адкажа дзіцячы рэаніматолог, магістр паліталагічных навук Андрэй Вітушка. Добрый дзень, спадар Андрэй, дзякуй, што дайшлі. Добрый дзень, Зміцер. Спадар Андрэй, я да вас адразу з вельмі такім надзённым і актуальным пытаннем. Просто пытанне жыцця і смерці. Учора вечарам на сваёй старонцы ў Фейсбуку вядомы эканаміст Сергей Чалы напісаў, што вось побач з ім у метро стаяў кітайскі студэнт, кашляў, чихаў. Ну і ўсё, развітаўся Сергей Чалы з усімі, сказаў, што пажадайце мне ўсяго найлепшага на нябёсах. Так вось, як уратаваць нам Сергея Чалага і што ўвогуле рабіць, калі побач з табою метро нехта чихае ды кашляе? Ну, Сергей Чалы вядомы сваімі такімі цікавымі рознымі выказваннямі, і мы ему пажадаем, безумоўна, здароўя ў гэтай сітуацыі. Тут ёсць такі тонкі момант. Сама эпідэмія пачалася ў снежні 2019 года. Таму тут трэба было спытацца ў гэтага хлопца, ці быў ты, браток, у снежні 2019 года ў гэтым горадзе Вухань? І толькі тады можна было б западозрыць, што у гэтага кітайскага студэнта ёсць такая абгрунтаваная падстава падазраваць, што ў яго ёсць, магчыма, у яго ёсць гэты каранавірус. Размова ідзе пра тое, што вот такі працяглы, нейкі тэрмін паміж, не ведаю, як это правільна у вас у лекараў называецца, пакуль там хвароба выспявае і можа перадавацца. Не, я пра тое, што не трэба падазраваць усіх кітайцаў, якія чихаюць і кашляюць, у тым, што яны нясуць нам гэтую смяротную хваробу. Таму што цалкам можа быць, што гэтыя людзі сядзелі тут у нас у Беларусі, нікуды не выязджалі, і не кантактавалі з гэтым вірусам. Справа ў тым, што вірус, ён перадаецца, вось менавіта гэты від каранавіруса, ён першапачаткова перадаецца ад жывёл, гэта жывёльны вірус. І ёсць такія меркаванні, што, не то што меркаванні, такія навуковыя дадзеныя нам дазваляюць меркаваць, што пачаўся ён менавіта з рыбнага рынку, з рыбнага жывёльнага рынку ў гэтым кітайскім горадзе, дзе знаходзяцца там, дзе прадаюць свежае мяса, там жывых жывёл, і адтуль пачалася эпідэмія. Зараз, увесь час сітуацыя мяняецца, і ўвесь час сітуацыя кантралюецца, і ёсць падстава меркаваць, што вірус перадаецца таксама ад чалавека да чалавека, што адбылася мутацыя гэтага віруса, і што гэты вірус не чыста такая жывёльная праблема, а яшчэ праблема сярод людзей. І ён, як я ўжо сказаў, можа перадавацца, ёсць меркаванне, што ён перадаецца ад чалавека да чалавека. Глядзіце, зараз шмат людзей вандруюць, мы ўжо чытаем пра тое, што там дзесьці ў ЗША некага падазраюць, недзе яшчэ ў іншых краінах, ужо не ў Кітаі, і гэта ўжо не кітайскія студэнты, якія прыехалі альбо ўжо канкрэтна з гэтым вірусам, альбо падазрэнне на гэты вірус. Не факт жа, што зараз вернецца які-небудзь турыстам, які-небудзь умоўны матолька з якога-небудзь Таіланда і чихне ў нас у студыі, і ўсе мы знаходзімся дзе-небудзь у рэанімацыі Андрэя Вітушкі. Сітуацыя такая, што так, сапраўды, свет зараз глобальны, і найвялікшай пагрозай уяўляецца кітайскі Новы год.
які набліжаецца. Вот у суботу пачнецца святкаванне кітайскага Новага года, і кітайскі Новы год — гэта найвялікшая міграцыя, вот гэта перыяд найвялікшай міграцыі людзей у свеце. Тады мільёны людзей просто паедуць у Кітай святкаваць гэтае свята. Прычым паедзе вельмі шмат тых кітайскіх студэнтаў, у якіх зараз будуць канікулы. Потым яны будуць вяртацца, і ўсё гэта нясе, безумоўна, пэўнай небяспекі. І міжнародная супольнасць маніторыць гэтыя небяспекі. І вось гэты вірус, гэты ўспышка, яна з'яўляецца добрым такім прыкладам глобальнай плюсаў глобальнага свету. Па-першае, Кітай, калі з'явілася гэтая праблема, не стаў яе хаваць, а адразу паведаміў Светлую арганізацыю аховы здароўя. Таксама кітайскія навукоўцы хутка выдзелілі узбуджальніка і перадалі яго на даследаванні. І зараз ужо навукоўцы ведаюць поўны геном, як выглядае у генетычным сэнсе гэты вірус. Пачалася праца па стварэнні вакцыны, но, безумоўна, гэта праца будзе працягвацца доўга, таму што, натуральна, такая, не хуткая. Сабраўся і зараз, наколькі я памятаю, працягвае працу кампетэнтны орган Сусветнай арганізацыі аховы здароўя, які вырашае, якія супрацьэпідэмічныя мерапрыемствы прымаць зараз, і ці трэба абвяшчаць глобальную эпідэмію. Таксама хутка зрэагавалі нацыянальныя ўрады, напрыклад, там у Злучаных Штатах, і была абвешчана такія меры, што самалёты з пэўных рэгіёнаў Кітая наскіроўваюцца пэўныя аэрапорты, дзе налажаны санітарны кантроль. Ну і, дарэчы, беларускае міністэрства аховы здароўя вельмі годна сябе паводзіць у гэтай сітуацыі, вельмі годна, прафесійна, і гэта, усяляк вартыя пахвалы гэтыя паводзіны, таму што яна не хаваюць інфармацыю, яны своечасова каментуюць тыя рэчы, якія звязаныя з гэтай сітуацыяй. Таксама яны ўвялі кантроль у нацыянальным аэрапорту Менск, там стаяць цеплавізары, праз якія маніторяць людзей з павышанай тэмпературай. Безумоўна, гэта не самы дакладны метад, але гэта метад, які, фактычна, адзін з немногіх метадаў, якія прымальны пры такім скрынінгу, такім даследаванні і хуткай ацэнцы вялікай колькасці людзей. Так што праца вядзецца, і я не стаў бы тут падаць у нейкую паніку і крычаць, што усе мы памрэм. Безумоўна, пры цяперашнім развіцці медычнай навукі все мы памрэм калі-небудзь у вызначаны нам час. Але тут я не бачу падставу для того, каб уздымаць нейкія алармісцкія такія тэндэнцыі. Такім чынам, от вы зараз узгадалі пра гэты кітайскі Новы год, пра студэнтаў, якія паедуць туды, вось будуць яны вяртацца, і зараз людзі, можа, яны не паслухаюць нашу праграму, не пачуюць вашыя парады і, па-перша, алармісцкімі настроямі не заражацца, яны будуць чакаць, што пройдзе інфармацыя, Новы год скончыўся, студэнты вяртаюцца, едзе ў метро чалавек, і як яму сябе паводзіць? Усё ж такі мае сэнс неяк перасцерагацца, можа, гэтыя марлевыя павязкі нейкія насіць? Вернемся да сітуацыі, калі мы бачым чалавека, які кашляе і чихае ў метро. Найлепшы спосаб прафілактыкі рэспіраторных інфекцый, у тым ліку і вось гэтага каранавіруса, гэта часта мыць рукі. Па-першае, не дакранацца, старацца як менш дакранацца да носа свайго і да вачэй. Таму што менавіта праз слізнёвую абалонку носа і вачэй адбываецца пранікненне вірусу ў арганізм. Безумоўна, ёсць такі шлях, калі на цябе чихнуў чалавек, і гэтая слізь, якая з яго ляціць, патрапіла табе непасрэдна ў нос. Але, як правіла, чалавек хворы чихае, ягоная слізь трапляе на нейкія прадметы навакольнага асяроддзя, напрыклад, на парэнчы ў метро. Іншы чалавек з іх бярэцца за гэтыя парэнчы, потым дакранаецца сабе да носа, і ўсё, працэс пайшоў, як кажуць. Таму трэба старацца як мага менш дакранацца бруднымі рукамі да носа і да вачэй, таксама мыць рукі, часта мыць рукі з мылам.
Ведаеце, колькі часу трэба мыць рукі? Як правильно мыць рукі? Не, расскажите нам. 20 секунд. Насамрэч, правільнае мыццё рук, якое вось рэкамендавана як мера супрацьдзеяння гэтаму вірусу, гэта мыццё рук вадой з мылам на працягу 20 секунд. 80% людзей нават болей ніколі не мые рукі на працягу 20 секунд. Ну, гэта праўда, да. Ёсць такі нават цікавы такі прыём. 20 секунд як можна замерыць? Можна у такім сярэднім тэмпе праспяваць сабе «Happy Birthday». «Happy Birthday to you», ну, і вось это цалкам вось эта віншавалка ў сярэднім тэмпе, она займае прыблізна такі час. Вось, пакуль мыеце рукі, спяваць сабе «Happy Birthday» і заканчваецца толькі тады, калі вы скончылі спяваць. 20 секунд. Гэта тое, што датычыць. Плюс, калі у вас няма магчымасці мыць рукі, варта з сабой мець антысептычныя сурвэткі з дэзінфектантам. Вось, альбо ёсць гель такі спецыяльна прадаецца, ну, вот няма магчымасці памыць рукі, можна скарыстацца такой опцыяй. Таксама часта трэба праводзіць вільготную прыборку ў памяшканнях, і ў тым ліку і ў памяшканнях такого грамадскага карыстання і рабіць акцэнт на такіх там паверхнях, як, напрыклад, дзвярныя ручкі, за якія людзі бяруцца. Таксама іх трэба мыць, пажадана з антысептычным сродкам. А што датычыць, калі вы бачыце, калі у вас ёсць неабходнасць кантактаваць з хворым чалавекам, то, ну, безумоўна, калі абвешчана такая небяспека, то з людзьмі з прыкметамі рэспіраторнай інфекцыі лепш не кантактаваць. Таму як увогуле праяўляецца гэты самы каранавірус? Ён праяўляецца як вірусная рэспіраторная інфекцыя. Адрозніваецца ён ад астатніх тым, што падымаецца высокая тэмпература, а адбываецца дыханне становіцца абцяжараным, і у чалавека ёсць кашаль, абцяжаранае дыханне, яму цяжка дыхаць. Вось гэтым ёсць такія некаторыя адрозненні, але такая сітуацыя бывае і пры іншых рэспіраторных вірусах. Так што трэба ўнікаць кантактаў з хворымі людзьмі. Калі вы знаходзіцеся ў тых рэгіёнах, у якіх зафіксаваныя, якія з'яўляюцца небяспечнымі в плане распаўсюджвання гэтага віруса, ну, вось это тыя правінцыі Кітая, з якіх это ўсё пайшло, то акрамя гэтага вам вельмі непажадана мець кантакт з сырым мясам і жывёламі. Неважна, жывымі, нежывымі, лепш з імі не кантактаваць, і таксама ўнікаць хворых людзей. То, што датычыць масак, многія апранаюць, многія пры гэтым так феерычна выглядаюць, і ствараецца, калі паглядзець на здымкі, асабліва ў Азіі гэта папулярна, на здымкі японскіх і кітайскіх гарадоў, то калі там вяшчаюцца нейкія эпідэміі грыпа, то гэта выглядае як нейкі такі апакаліпсіс такі. Розныя людзі там в масках ходзяць. На самой справе добра даказаны карысць прымянення масак для тых людзей, якія працуюць у сферы аховы здароўя, якія маюць кантакт, якія могуць мець патэнцыйны кантакт з гэтымі вірусамі. Для іх маскі працуюць добра. Карысць масак для проста насельніцтва, яна нашмат меншая, і навукоўцы тут яшчэ не высветлілі, ці ёсць яна ў прынцыпе. А у чым карысць маскі, безумоўна, то, што калі чалавек апранае маску, ён менш дакранаецца бруднымі рукамі да носу. Яго нос закрыты. Але пры гэтым застаюцца вочы, праз вочы таксама патэнцыйна гэтыя патагены могуць патрапіць в арганізм. Таму апрананне масак — гэта лішне. Вот ведаеце, дзіўная сітуацыя. Вот калі бываюць рукі занятыя, так табе адразу хочацца дзе-нибудь нос пачынае свярбець, там што-нибудь дзе-нибудь пачасаць. Як толькі вы сказалі, што нельга бруднымі рукамі, якія там не мыў, штосьці там дакранацца да вачэй, да носа, мне адразу засвярбела вока. І не ведаю зараз сяжу, што рабіць. Што рабіць у такой сітуацыі? Едзеш ты у тым жа самым метро, і у цябе засвярбела вока, а нема з сабой ні сурвэтак гэтых, нічога. Пастарацца не рукамі, не веду, локцем. Да, таксама ёсць вельмі важная такая парада, калі вы захварэлі, то трэба правільна чихаць.
Ведаеце, як правильно чихаць? Расскажите нам, що розказується? Правильно чихаць трэба такім чынам. Трэба альбо чихаць у аднаразовую сурвэтку і адразу ж выкідаць, пасля гэтага мыць рукі. Альбо, калі няма сурвэткі, чихаць сабе ў локаць вось такім чынам. Для таго, каб тыя патагены, якія вы патэнцыйна распаўсюджваеце ў свет, яны ў свет не даляталі, яны не ляцелі на тыя, ну, по-рознаму там розныя вірусы разлятаюцца, но яны там, ну, як бы на пару метраў вакол вас могуць патрапіць. Так што это таксама вельмі важна, это таксама вельмі такі значны спосаб як бы не падвяргаць небяспецы людзей вакол вас. Я еще хочу вернуться до темы, вот, что не трэба тут нейкія алармісцкія настроі і гэтак далей. Вы уже чулі про тое, что і у Мінску у інфекцыйную лякарню потрапіла Ганна Ільніцкая, дзяўчына, ну, з падазрэннем спачатку на тое, что вот можа быць гэта коронавірус, але вот потым вот я просто гляжу, читаю, что брат гэтай дзяўчыны Андрей Ільніцкі рассказывая, что медики просят его поведомлять СМИ, что у Ганны диагностовали грипп типу Б. Может, там и грипп типу Б. Но коли идет такая подача информации, что меня попросили казать, что это грипп, одразу протягиваешь про себе думку, а насамрэч там... А насамрэч там не грипп? Да. Вот як у такой ситуации быть? Вот я просто не разумею, может быть, хто тут не правы? Вот журналисты, якія, як заўсёды, яны ва ўсім вінаваты і зараз раздзьмуваюць на пустым месцы, ці ўсё ж таки недзе вот медыкі, недзе там, ну я не ведаю, міністэрства, якое своечасовую інфармацыю не даеце. Вот як у такой ситуации быть? Вот люди читают наш сайт, дзе так і написано, что вот брат так сказал, что его попросили медыкі паведамляць СМИ. Ну, хутчэй за ўсё было так. Медыкі сапраўды папрасілі паведамляць СМІ, што быў дыягнаставаны грипп типу Б. Я не сумнеюся, што менавіта ён быў дыягнаставаны для таго, каб супакоіць насельніцтва і казаць, што гэта не коронавірус. А некаторыя людзі гэта ўспрынялі як магчыма, ну, як такое падозранне на пакушэнне на схаванне інфармацыі. Ну, гэта пытанне даверу паміж людзьмі і грамадскімі інстытуцыямі, і гэты ўзаемны давер трэба супольна выбудоўваць. І я з свайго боку, як чалавек, які працуе в ахове здароўя, ну, больш чым упэўнены, што ніхто нічога не будзе хаваць, і што калегі мае ведаюць, як лячыць такіх людзей. На жаль, спецыфічных супрацьвірусных сродкаў супраць гэтага віруса няма, яго няма ва ўсім свеце. Але як лячыць сімптомы, як лячыць, вось там жа ў чым праблема. Праблема ў тым, што развіваюцца цяжкія рэспіраторныя расстройствы, як бы паражаюцца моцна лёгкія. І як падтрымаць жыццё чалавека ў такой сітуацыі, што рабіць, каб яго вылечыць. Мае калегі ўмеюць, у тым ліку і на сваім досведзе вірусных пневманію, якія былі падчас эпідэміі 2009 года. Таксама жыццё нам дало, ну так, як бы, можа быць, не зусім это добра гучыць, але на самой справе жыццё дало нам магчымасць паспрабаваць, як выглядаюць такія пацыенты і як іх трэба лячыць. У чым адрозненне тут, дарэчы, такое істотнае, пакуль што больш дадзеных за тое, што гэты вірус, у адрозненне ад той сітуацыі, якая была падчас мінулай эпідэміі 2009 года, калі хварэлі в асноўным такія маладыя людзі, то гэты вірус найбольш небяспечны для людзей з аслабленым імунітэтам, з нейкімі там спадарожнымі хваробамі, цукровым дыябетам, хваробамі сэрца, там з хваробай Альцгеймера і так далей. Пажылыя людзі у гэтым адрозненне. Гэта не значыць, што гэта неяк мяняе падыходы да таго, што там гэтых пацыентаў будзем лячыць, а гэтых не будзе. Гэта, безумоўна, не. Але у гэтым такія адрозненні. І я яшчэ раз хацеў падкрэсліць, што сістэма аховы здароўя гатова аказваць дапамогу такім пацыентам. І я больш чым упэўнены, што нічога зараз не хаваецца. І ніхто нічога там не спрабуе схаваць ад грамадства в плане інфармацыі пра гэты вірус.
Просто вот, может быть, вы расскажете, просто цікава. Я вот шараговы беларус. Ну, что я ведаю про хваробы? Ну, там грипп, ну, там вирус, ну, там, может быть, ОРВИ, и тут нам говорят про некий коронавирус. И я думаю про себе, это нечто новое, это некая мутация, это вот нечто выскочило з неких там глыбінь неких океанов, некая космічная хвароба невядомая, якая з'явілася толькі. Ці гэта уже и было ранее, ну вот откуда оно это увогуле взялось? Есть информация, что это за хвароба? Не, самі коронавірусы, як узбуджальнікі хваробаў у жывёл, яны вядомыя даўно, і таксама як узбуджальнікі хваробаў у людзей, яны таксама вядомыя даўно. Да гэтага часу было апісана там два віда коронавіруса, якія выклікаюць, ну, абодва выклікаюць такія рэспіраторныя праблемы, высокую тэмпературу, цяжкасць пры дыханні і потым вось гэтыя, там, ну, мовна кажучы, вірусную пневманію. Адзін выклікае больш выражаныя гэтыя рэспіраторныя расстройствы, але характарызуецца меншай летальнасцю. Другі выклікае менш выражаныя рэспіраторныя расстройствы, але як бы характарызуецца большай летальнасцю. У свеце вірусаў так здараецца часта, што вірусы падвяргаюцца мутацыям. Яны як бы эвалюцыянуюць. Тое ж самае адбываецца, напрыклад, як бы штогод эвалюцыянуе вірус гриппа. Да нас кожны год прыходзіць новы вірус, як бы, які не такі, як вірус мінулага года, і таму, што ён мяняецца, там адбываюцца мутацыі в працэсе яго стварэння, і ён змяняецца, і таму вакцына ад грипа кожны год яна новая, таму што яна робіцца менавіта пад той штам віруса, які ідзе на нас зараз. Ну і так з гэтымі коронавірусамі вось цяперашнім атрымалася, што адбылася, ну, верагодней за ўсё адбылася нейкая мутацыя жывёльнага віруса, і ён пачаў распаўсюджвацца сярод людзей. Пакуль што вельмі мала інфармацыі па тым, як дакладна ён перадаецца, мала інфармацыі па тым, якую смяротнасць ён выклікае. І ўсё гэта, ну, як бы, вот мы маем гэтую сітуацыю ў развіцці. Вот яна тут і цяпер развіваецца. Пакуль невядома, што вот, калі вот ты захварэў, раптам падхапіў гэты вірус, азначае гэта, што ўсё трэба ўжо там заказваць сабе паніхіду, ці ўсё ж такі ёсць яшчэ спадзяванне выжыць? Не, ну, безумоўна, не азначае, што трэба развітвацца жыццём ужо і рыхтавацца там, сыходзіць у лепшы свет. Таму што, калі глядзець на мінулыя варыянты вось гэтага коронавіруса, якія ўжо вядомыя навуцы, то, ну, найвялікшая смяротнасць, якая з імі звязана, гэта 35%. А гэта вось той варыянт, які перадаецца, ну, як бы больш цяжка перадаецца ад чалавека да чалавека. А цяпер, па-мойму, з тых, ну, як бы сітуацыя ўвесь час мяняецца, але як бы я там чуў лічбы, што было зарэгістравана каля 700 выпадкаў, а памерла, здаецца, толькі 15 чалавек. То есть, ну, з гэтага ўсяго. Так што это далёка не факт, што калі вы... І, як адзначаюць міжнародныя эксперты, цяжка ацаніць колькасць тых людзей, якія захварэлі, таму што, безумоўна, ёсць тыя людзі, якія это все перанеслі ў лёгкай форме і па медычную дапамогу не звярталіся. Ну, кшталту, паднялася тэмпература, ну, там, пакашляў трохі, як бы, і там дома паляжаў там пару дзён, і все, на працу пайшоў. І, адпаведна, як бы, не вылічылі такого чалавека. Калі разважаць пра тое, якім чынам сябе паводзіць, калі вы з'ездзілі ў Кітай, на Новы год вы зараз, потым вярнуліся, і у вас развіваецца такая сітуацыя, паднялася тэмпература, кашель і там, цяжкасць пры дыханні, ці, в прынцыпе, любыя рэспіраторныя сімптомы, то трэба загадзя папярэдзіць, патэлефанаваць у прыёмны пакой лякарні, куды вы збіраецеся ехаць. Ну, як правіла, інфекцыйная лякарня, лепш туды ехаць. Вось. І распавесці такую сітуацыю, што вось у мяне такая праблема, я недавно вярнуўся з Китая, у мяне такія сімптомы, і я зараз да вас прыеду, каб яны належным чынам падрыхтаваліся да магчымай сустрэчы з новым вірусам.
каб это не было вось так вось знянацку. Гэта будуць такія, ну, нармальныя адказныя паводзіны адказнага чалавека. Вот слухаюць нас людзі і падумаюць, што за цынікі такія, што гэты лекар, што гэты журналіст. Усяго толькі 35% смяротнасць, толькі 15 чалавек памёрла. Кажуць, это ж цэлых 15 чалавек. Это цэлых 15 чалавек. І гэта 35% это вельмі шмат. Па мерках сучаснай медыцыны гэта сапраўды вельмі шмат. І, безумоўна, кожны чалавек, які гіне ў такой сітуацыі, гэта беда, гэта праблема, і, безумоўна, трэба рабіць усё, каб такіх людзей было менш, а ў ідэале, каб іх не было ўвогуле. Вось дзеля гэтага ўсё і робіцца. Усе гэтыя там і прафілактычныя мерапрыемствы, і вось гэта павышаны ўзровень гатоўнасці медычных служб, і ў глобальным аспекце, і на ўзроўні кожнай краіны ўсё робіцца дзеля таго, каб людзі менш хварэлі і менш паміралі. Гэта была меншая небяспека памерці. Вы расказалі, што рабіць, калі прыехаў з Кітаю, у цябе паднялася тэмпература, пачаў там кашляць, чихаць, ёсць падазрэнні нейкія, куды звяртацца. Ну, інфекцыйную лякарню спадарыў Андрэй параіў звяртацца. А калі ты вярнуўся, у цябе нічога няма, але ты вырашыў, што трэба нешта зрабіць, каб на ўсялякі выпадак. Ёсць такія нейкія сродкі, я не ведаю, вітамінаў, якіх папіць, ці там, можа, якія іншыя прымяніць, што зрабіць? Пакуль што не апісана ніякіх такіх сродкаў, якія дзейсна бы працавалі, у сэнсе там прыняць нейкі прэпарат прафілактычна, там супрацьвірусны, які б дазваляў бы не захварэць. Пакуль што такой інфармацыі няма, і такіх рэкамендацыяў няма. Трэба пачакаць 2 тыдні, таму што на цяперашні момант прынята лічыць, што інкубацыйны перыяд складае 2 тыдні. Ну і пачакаць 2 тыдні. Калі за 2 тыдні нічога не развілася, то ёсць высокая верагоднасць, што нічога ўжо і не ўзнікне. Але тым не менш, вось зараз скончыцца гэта святкаванне Новага года, патэнцыйна, магчыма, гэтая эпідэмія будзе далей распаўсюджвацца па свеце. І нават для тых людзей, якія не вярнуліся з Кітая, калі у вас ёсць высокая тэмпература, ёсць кашель, і вам цяжка дыхаць, то, калі ласка, звяртайцеся да доктара. Звяртайцеся, таму што сама па сабе вось гэтая камбінацыя сімптомаў, нават калі у вас няма гэтага каранавіруса, а, напрыклад, там цяжкая форма іншай віруснай інфекцыі, то больш разумна будзе звярнуцца да доктара і звярнуцца да доктара з гэтымі сімптомамі. Тым больш, што ў нас увогуле мы маем такі прывілей, як візіты дактароў на дом. Такого практычна ўжо нідзе няма ў свеце. Звычайна людзі збіраюцца і едуць альбо ў лекарскі офіс, альбо ў шпіталь і сядзяць там у чарзе, кашляюць сабе і пакутаюць. Адзін на аднаго. Можа быць такое банальнае пытанне, але ўсё ж такі, раз тут мне рэдактар напісаў, не магу яго не задаць, тым больш, што мы сказалі пра гэтую дзяўчыну, якая трапіла ў нас у мінскую лікарню, у яе дыягнаставалі грып тыпу Б. Грып тыпу Б ад звычайнага грыпу тыпу А. Чым ён адрозніваецца? Это розныя варыянты грыпу, і тут не трэба акцэнтаваць увагу на тым, што это менавіта грып тыпу Б. Грып сабе і грып. У гэтым годзе тыпу Б, а у іншым годзе, у наступным годзе будзе які-небудзь іншы. Грып, у прынцыпе, патэнцыйна такая інфекцыя вірусная, якая можа і працякаць і ў цяжкіх формах, у тым ліку і з паражэннем лёгкіх, і з неабходнасцю госпіталізацыі, знаходжання в аддзяленні рэанімацыі, і дае часта бактэрыйныя ускладненні, напрыклад, інфекцыі вуха альбо бактэрыйныя пневманіі, часцей, чым іншыя рэспіраторныя вірусы. Менавіта дзеля гэтага робяць гэтыя масавыя праграмы вакцынацыі для таго, каб папярэдзіць цяжкія наступствы інфекцыі грыпознай. Мы крыху разабраліся з вашай дапамогай з гэтым кітайскім вірусам, каранавірусам. Больш такое
штодзённае там для тых, хто і не захварэў, просто вот што мы маем? Ну, Беларусь такая краіна, зімой і вітамінаў не хапае, і сонца нам не хапае, арганізм аслаблены, любая хвароба можа лягчэй дачапіцца, а сёлета ўвогуле нейкая зіма незразумелая, калі мы раней спадзяваліся, што маразамі вымаразіць розныя вірусы. Вымаразіць, так. Да, то тут і не вымаражвае нічога. Так і сядзіш і думаеш, што тут да цябе зараз прычэпіцца, як захаваць здароўе, якія б вы далі парады? Вот, пайсці ў аптэку, набраць якіх-небудзь таблетак, ці, можа быць, пайсці купіць якіх-небудзь вітамінаў, там, Д, С, там, магнія, ці чаго-небудзь яшчэ. Ці чым, вот як себе забяспечыць сабе здароўе? Рекомендации, ці то на шчасце, як я думаю, ці то на жаль, як думаю, большасць насельніцтва, яны дастаткова банальныя. Гэта здаровы лад жыцця, рацыянальнае харчаванне і разумныя паводзіны. В сэнсе таго, каб, як я ўжо сказаў, там, не дакранацца бруднымі рукамі да носу і да вачэй, часта іх мыць, там, падчас эпідэміі ўнікаць кантактаў з хворымі людзьмі, калі абвешчана эпідэмія, не хадзіць, па магчымасці не хадзіць у месцы масавай канцэнтрацыі насельніцтва, і калі ты захварэў, як бы там адказна себе паводзіць, чихаць правільна, і там, калі у цябе ёсць сімптомы небяспечныя, звяртацца да доктара. Ці калі там вам падаецца, што ваш стан вам не падабаецца, ўсё роўна звяртацца да доктара. Не даказана эфекта профілактычнага ні у вітаміна С. Шмат ужо было такіх работ, якія показывалі, што нават былі такія людзі, якія елі там десяткамі грам вітамін С, вось, і гэта ніяк не адбівалася пазітыўным чынам на тым, што, ну, як бы на іх здольнасці чапляць вірусныя інфекцыі. Ні іншых прэпаратаў, як бы, няма пераканаўчых доказаў, што ўсё гэта працуе. Вось. Працуе толькі штодзённая праца над сабой, вось якраз па здароваму ладу жыцця і такіх адказных паводзін. Вот табе атрымліваецца, дарэмна мяне тут жонка прымушае раніцай піць таблетку вітаміна Д, а вечарам магнія. Всё адно толку ніяк. Ну, вітамін Д, як бы, ён, в прынцыпе, карысны, як бы, і для іншых, ну, в прынцыпе, карысны для здароўя. Я думаю, што ад вітаміна Д, ну, ён, прынамсі, не шкодны. Ёсць такія лекі, якія, як бы, ну, не асабліва карысна, але не шкодна, як бы. Вітамін Д ў любым выпадку не зашкодзіць. Вось, калі у вас, ну, калі яго піць так у разумных межах. Вось. Ну, а магній, як бы, магній это, вядома, такі тармазны медыятар галаўнога мозга. Вось. Ну, як бы, калі вы п'еце магній, у вас ствараецца ўражанне, што вы спакайнейшы па жыцці. Калі вам трэба быць спакайнейшым па жыцці, то, калі ласка, чаму не? Не, думаю, што не трэба мне-то з маёй працай. Але вот все ж таки спорт і здаровае харчаванне. Ну, са спортам зразумела. А здаровае харчаванне, што вы маеце на ўвазе? Слушайте, ну, чаму са спортам зразумела? Са спортам то зусім, як бы, большасці людзей не зразумела. Вось. У нас альбо людзі, в прынцыпе, не займаюцца ніякай фізычнай актыўнасцю. Лічыцца, што дастаткова, як бы, для здароўя, каб, як бы, папярэдзіць развіццё там хваробаў сардэчна-сасудзістых, якія з'яўляюцца асноўным забойцам чалавека, ад гэтага, ну, найбольш памірае сучасных людзей. Вось. Трэба хаця бы 30 хвілін на дзень умеранай фізычнай актыўнасці. Ну, там, хадзіць, напрыклад, да, вот вельмі карысна хадзіць, там, ці вельмі карысна плаваць. І гэтым трэба займацца 30 хвілін на дзень. А у нас часто бывае такое, што людзі кідаюцца ў нейкія крайнасці, альбо там бегаюць там штодня марафоны, альбо там, як бы, раптам вот вырашылі, вот зараз я пайду займацца спортам, і вось раніцай выбеглі, і да вечара бегаюць. Да, і да вечара бегаюць, пакуль не трапяць у рэанімацыю. Да, не трапяць у шпіталь. Рацыянальнае харчаванне — гэта таксама дастаткова нескладаны канцэпт. Лічыцца, што... Не, ну, безумоўна, лічыцца, што найлепш здаровая дыета — гэта так званая міжземнаморская дыета.
Гэта такі сусветны стандарт здаровага харчавання. Это там, дзе шмат злакаў, там, дзе шмат рыбы, арэхаў і садавіны, гародніны. Але здаровае харчаванне і рацыянальнае харчаванне – гэта калі ў рацыёне ёсць крупы, мяса, рыба, садавіна, гародніна і малочныя прадукты. Калі у вас это ёсць усё, і вы харчуецесь так, больш-менш разнастайна, не толькі там бульбай з салам, то гэта такі дастаткова просты канцэпт. Дзякуй вялікі. Вось такія парады і супакойваючыя словы ад нашага госця, лекара, дзіцячага рэаніматолага Андрэя Вітушкі. Дзякуй вялікі, спадар Андрэй. На здароўя вам. І вам так сама дзякуй.